Нам падабаецца чытаць беларускія байкі. Уладзімір Корхат, баран. Баран брахаць научыўся, як сабака. Дзе толькі не ідзе, усё гаў ды гаў. Ого, здзівіўся конь, ты, бачу, забіяка. А што ж, я майстрам слова стаў. Ну, гэтага б я не сказаў. Хаця і сапраўды ты налаўчыўся, але майстэрства не набыў. Каб ты бязмозгім бараном не быў, дык і брахаць бы не вучыўся. Падумаеш, знайшоўся зух. Скажу табе, што будзе проста дзіва, калі ты не патрапіш на ланцуг, бо ты цяпер баран брахлівы, а брахуну, дадаць магу, належыць і сядзець на ланцугу. Эдуард Валасевич, адзінка і нуль. Адзінка выхвалялася перад нулём. Я ганасіла, брат. Усё пачынаецца з мяне кругом. Сатняга, тысяча, мільён, мільярд. А ўзяць любы даклад, таксама ад мяне ўсе скачуць. А тэарэма, формула, задача не абходзіцца ізноў жа без адзінкі. Мажліва, пагадзіўся нуль. Але паслухай і мяне хвілінку. А сіла і вага твая адкуль? Хіба ж не ў тым, што побач я з табою? Там некаторы кіраўнік сябе галоўнай персонай велічаць прывык, а калектыў лічыць за нуль гатовы, а сіла ў саюзе двухбаковым.